Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. На канвееры чорнае золата палёў. У Маладзечанскім раёне заканчваецца уборка рапса. Прадаў крадзены веласіпед за 2 літры самагону. Жыхар Маладзечна спрабаваў зарабіць на чужой маёмасці. Пасябраваць і атрымаць зарплату. Трэці працоўны семестр з карысцю для сябе і грамадства праводзіць моладзь. Мінская вобласць разлічвае ў бягучым годзе сабраць больш за 2 мільёны 700 тысяч тонн збожжа з улікам кукурузы і рапсу. Пра гэта паведаміў старшыня мінскага аблвыканкама Аляксандр Турчын. У рэгіёне разлічваюць па выніках уборачнай сабраць збожжавых і зернябабовых без уліку кукурузы не менш 1 мільёна 800 тысяч тонн. З улікам кукурузы 2 мільёны 350 тысяч тонн. І яшчэ 300 тысяч тонн – гэта рапс. На канвееры чорнае золата палёў. У Маладзечанскім раёне заканчваецца уборка рапса, а паралельна гаспадаркі ўбралі азімы ячмень. На унітарным прадпрыемстве Хажова Агра 2009 пабывала наша здымачная група. Пад азімы рапсу гаспадарцы адвялі з восені 350 гектараў. З іх 77 не перазімавалі, але пры такім раскладзе прыбытак быць павінен. І звычайна з гэтай маслічнай культуры пачынаецца ў ліпені уборка на палях. У адзін з дзён 4 камбайнавыя экіпажы працавалі ля Адамавіч. Ураджайнасць 23 цэнтнера з гектара. Дзяржзаказ у Хажова Агра 2009 выканалі. Астатняе насенне будзе рэалізавана часткова за аплату, часткова за пастаўку прадукцыі для грамадскага статка. У суткі ў сярэднім убіраецца 40 гектараў, так што, калі надвор'е дазваляе, са жнівом рапса управляюцца за тыдзень. Техника была отремонтирована и подготовлена в конце мая, начало июня. Была построена линейка готовности из 4 зерноуборочных комбайнов, 2 машин, автомобилей и мобильной группы по ремонту. Сначала убирали озимый ячмень, убрали за неделю. Сейчас убираем озимый рапс. Техника не подводит, погода тоже убираем. Звычайна работа на камбайне справа чыста мужчынская, але правіл без выключэнняў, як вядома, не бывае. У якасці памочніка камбайнера на адным з экіпажаў студэнтка 3-го курса Беларускага дзяржаўнага аграрнага тэхнічнага універсітэта Маргарыта Бандарэнка. Яе будучая спецыяльнасць – інжынер па рамонту і абслугоўванню вытворчасці ў сельскай гаспадарцы. Планирую больше именно на самой практике разобраться, как работает комбайн, как вообще работает само предприятие. И за эти 3-4 дня я уже поездила на полях, сама лично поубирала, порулила на полях на сам рапс. Что еще? Мы убирали, чистили комбайн после уборки. От практики я жду многого, потому что самому это интересно и в будущем тоже, думаю, пригодится. Вытворчая практыка ў Маргарыты Бандарэнка разлічана на 3 месяцы, так што ўсю тэорыю падчас лекцыі студэнтка будзе з дапамогай старэйшых калег падмацоўваць у полі падчас жніва. Азімы ячмень убралі, на чарзе іншыя каласавыя культуры. У гаспадарцы паклапаціліся і пра харчаванне для ўдзельнікаў жніва, і пра бонусы за якасную работу. А будучы інжынер Маргарыта Бандарэнка удзячна кіраўніцтву Хажова Агра 2009 за дапамогу ў вырашэнні і надзённых пытанняў. Встретили нас хорошо и выдали дом тоже, и чего не хватало, тоже сразу нас там и холодильник дали, и электроплиту, и всем обеспечили, что надо. По поводу напарника тоже хороший, все рассказывает, вот то, что я интересовалась, сразу же конкретно и корректно отвечал на заданные вопросы. Потом, работа в принципе не прям такая очень сложная, все хорошо, и коллектив тоже хороший. Алла Маркелова, Захар Артемёнок, МКТБ. Жыхар горада Маладзечна прадаў крадзены веласіпед за 2 літры самагону. Мужчына вырашыў зарабіць на чужой маёмасці і скраў веласіпед, які забыліся прышпіліць. Ён паспяшаўся здаць транспартны сродак у ламбард, аднак там прыняць яго адмовіліся. Тады мужчына прадаў веласіпед мясцовым жыхарам, зарабіўшы на гэтым 2 літры самагону. Па факце крадзяжу узбуджана крымінальная справа. Мужчыну пагражае пазбаўленне волі на тэрмін да 3 гадоў. А міліцыянеры просяць маладзечанцаў не пакідаць веласіпеды без нагляду, не захоўваць іх у пад'ездах і на лесвічных пляцоўках. Нават наяўнасць спецыяльнага запіраючага прыстасавання не з'яўляецца гарантыяй іх захаванасці. Пры наяўнасці камер відэаназірання пакідайце веласіпед у сектары іх агляду.
Высокая тэмпература паветра і дажджы з навальніцамі. Інспектары ДАІ далі рэкамендацыі кіроўцам падчас неспрыяльнага надвор'я. Хуткасць павінна быць адэкватная бачнасці. Варта пазбягаць рэзкага тармажэння і неапраўданых абгонаў. Важна захоўваць бяспечную дыстанцыю да іншых аўтамабіляў і прытармажваць перад вялікімі лужынамі. Калі моцны дождж застаў на загараднай трасе, інспектары ДАІ рэкамендуюць спыніцца на абочыне і перачакаць непагадзь. У выпадку шквалістага ветру не спыняйцеся пад дрэвамі. Не выключана, што пры парывах яны могуць нанесці траўму людзям або пашкодзіць кузаў аўтамабіля. Інспектары ДАІ арыентаваны на аказанне дапамогі удзельнікам дарожнага руху. Сямейны капітал. Гэта праграма як форма дзяржаўнай падтрымкі шматдзетным сем'ям у Беларусі аказваецца са студзеня 2015 года пры нараджэнні трэцяга і наступных дзяцей, але не больш за адзін раз. З 2020 году фінансавыя сродкі бацькам можна патраціць датэрмінова на паляпшэнне жыллёвых умоў, паслугі медыцыны і адукацыі. За першае паўгоддзе сямейны капітал у нашым раёне атрымалі 84 сям'і. Летась за аналагічны перыяд управленнем па працы, занятасці і сацыяльнай абароне райвыканкама грашовыя сумы былі пералічаны 113 сем'ям. Таксама сёлета 125 ячэек грамадства вырашылі датэрмінова выкарыстаць сродкі сямейнага капіталу на тыя ці іншыя патрэбы. У бягучым годзе сума грашовай дапамогі шматдзетным сем'ям складае без малога 31,5 тысячу беларускіх рублёў. Праграма паказала сваю запатрабаванасць у грамадстве. Разам з тым у заканадаўства перыядычна ўносяцца пэўныя новаўвядзенні для налічэння і выкарыстоўвання фінансаў дадзенай катэгорыі насельніцтва. Пасябраваць і атрымаць зарплату. Трэці працоўны семестр з карысцю для сябе і грамадства праводзяць многія навучэнцы каледжаў і школьнікі, студэнты і працуючая моладзь. Тэму працягне наш карэспандэнт. Лагер «Іволга» даўно стаў пляцоўкай і для адпрацоўкі практычных навыкаў студэнтаў пасля чарговых курсаў і для работы педагагічных студатрадаў. У апошнія, дарэчы, запісваюцца з ахвотай і маладыя спецыялісты, і тыя, хто ва ўстановах адукацыі працуе не першы-другі год. На чарговай змене педатрад «Факел» імя Мікалая Гастэлы аб'яднаў 9 чалавек. Помимо того, что участники студенческих отрядов получают финансовую выгоду, свою первую зарплату, конечно, работа в студенческих отрядах – это еще и новое общение, перенятие опыта, наверное, от старших коллег и с пользой проведенное лето. Узроставы цэнз для таго, каб апрануць студатрадаўскую форму, застаецца ранейшым ад 14 да 31 года. Студатрад – гэта заўсёды шмат розных успамінаў аб сумеснай дзейнасці, незалежна ад профілю работ. Будучыя цяперашнія педагогі працуюць у Іволзе і лясным. Некаторыя запісваюцца адразу на некалькі змен, тым больш, што апошнія доўжацца ў сярэднім 2 тыдні. Работа, в принципе, очень креативная. Я получаю очень много опыта. И знаете, мы многому учим детей, но и дети многому могут научить нас. Мне нравится, что здесь я могу показать весь свой творческий потенциал. Я буквально каждый день выступаю на каких-то мероприятиях, постоянно развиваюсь, и в этом мне помогают наши преподаватели. Студэнты вучацца працаваць з дзецьмі непасрэдна па-за сценамі школы, а педагогі з устаноў адукацыі павязуць з сабой цікавыя ідэі розных конкурсаў і флэш-мобаў для сваіх класаў. Выхаванцы Іволгі, у сваю чаргу, час бавіць з цікавасцю і адкрываюць у сабе творчыя і спартыўныя таленты. Кожны дзень арганізатары прыдумваюць для дзяцей шмат розных мерапрыемстваў. Таму дні лагернай змены пролятаюць вельмі хутка і неўпрыкмет. В Иволге я уже 4-й раз. У нас всегда добрые вожатые, совсем помогут. Сегодня состоялось открытие лагеря. Вот. Вечером мы будем представлять свои отряды, будет визитка. Вот. У нас всегда очень интересное мероприятие, мне тут очень нравится. Алла Маркелова, Захар Артемёнок, МКТБ. Новы год навучальны не за гарамі. У сярэдзіне ліпеня ў Беларусі па традыцыі стартавалі школьныя кірмашы. Многія бацькі стараюцца не адкладваць пакупкі на апошнія дні перад 1 верасня. У гандлёвых цэнтрах і крамах працуюць спецыяльныя аддзелы і секцыі, дзе наведвальнікі могуць выбраць школьна-пісьмовыя і канцылярскія прыналежнасці, адзенні і абутак, партфелі. Многія крамы прапаноўваюць для вучняў і бонусы ў выглядзе зніжак на тавары. У маладзечні спецыялізаваны школьны кірмаш адбудзецца 10 жніўня. Удзел у ім прымуць прадстаўнікі гандлёвых арганізацый і фірм-вытворцаў з Вілейскага, Валожынскага, Лагойскага, Маладзечынскага і Мядзельскага раёнаў.
Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.